У кватэры плошчаю 65 квадратаў жыве сям'я дальнабойніка, які працуе на польскую ці літоўскую кампанію. Як у вас так выйшла эканамічна абгрунтавана за такую кватэру 120, а то і 150 долараў у месяц? Як вы так падлічылі? Калі ў Польшы за такія ж квадраты плацёж хай 200, хай нават 250 долараў, па сабе ведаю. Сачыце за рукамі. У Беларусі зарплата ў 3 разы ніжэйшая. Так, у 3 разы, як мінімум. Газ для ацяплення, для падагрэву гарачай вады вы за колькі купляеце ў Расіі? Тое самае, у 3 разы танней, чым ён каштуе для Польшы. Значыць, якая павінна быць эканамічна абгрунтаваная поўная плата за гэтыя паслугі? Правільна, у 3 разы таннейша, чым у Польшы. Максім. Гэта значыць, за гэту няшчасную кватэру у 65 квадратаў, ну ніяк не больш за 80 долараў, або 240 беларускіх рублёў. Больш выйсці не можа. Усё астатняе – вашая неэфектыўнасць. А прасцей кажучы, крадзеж грошай у беларусаў і нічога больш. У планах ураду зрабіць гэтыя рабаўніцкія тарыфы для ўсіх грамадзянаў да 2029 года.